Jesteśmy w dworze Miłosza w Krasnogródzie, w jednym z pokoi rezydencyjnych. Tu jest akurat biblioteka Tomasa Węclowy, którą przekazał Międzynarodowemu Centrum Dialogu, głównie litewskojęzyczna, ale gościa tym razem mamy tutaj białoruskojęzycznego i bardzo chcę ciepło powitać. Kacja Czekatowska jest z nami, o której będę chciał dowiedzieć się więcej. Myślę, że i dla Państwa będzie to ciekawe, taki głos z Białorusi kolejny podczas tych naszych rezydencji, które dedykujemy ludziom, głównie artystom, dziennikarzom, pisarzom z Białorusi. Od jesieni jesteśmy już teraz na początku marca, ale przyjeżdżają tutaj różne osoby z różnych powodów, ale domyślamy się wszyscy, że taki program rezydencyjny jest jedną z możliwych pomocy, które możemy udzielić i takiej gościny naszym przyjaciołom, partnerom z Białorusi. I to jest rzecz, o którą chciałem Cię, Kasiu, na początku zapytać, bo przyjęłaś to nasze zaproszenie do tego programu rezydencji. Przyjechałaś bardzo z bardzo trudnej sytuacji w Mińsku. O Twoim losie opowiadała nam nasza wspólna przyjaciółka Olga Szparaga, która teraz jest w Wilnie i też musiała uciekać z Białorusi. Jaki był główny powód tego, że chciałaś, że potrzebujesz takiego czasu rezydencji, takiego czasu w Polsce? Ja się mogę tylko domyślać, ale chcę, żebyś powiedziała właśnie, jakie są główne powody, jaka jest potrzeba dla takich ludzi jak ty w Białorusi, żeby przyjechać tutaj i skorzystać z takiego programu. По-перше, добрый день, не вельми приемно тут находиться с вами. И на конт питания, какая головная потреба, напомню, основная головная потреба – это мягчимость иметь некий психологический стан для того, как отрефлексовать все эти подеи, про которые прошла я и прошли мои сябры, близкие, люди, якія вакол мяне ёсць. Знаходзячыся ў Беларусі, ў той сітуацыі, якая там ёсць, у мяне не было магчымасці проста нават спыніцца і паглядзець на тое, што адбылося за гэтыя некалькі месяцаў, проста паспрабаваць гэта зразумець, асэнсаваць і нават падумаць, што з гэтым рабіць далей, таму што зразумела, што зараз у нас, ну, не то, что затишье, а некая пауза. И в этой паузе наконец-то пришел час озернуться назад, поглядеть, что было сделано добро, те не добро, те были некие помылки, те не были, те треба их выправлять. И увогуле, что отбылося. И когда я находилась в Беларуси, навод у этой период затишье, он самый страшный. Таму што пачаліся больш жорсткія рэпрэсіі, і рэпрэсіі супраць тых, хто раней адкрыта выказваўся, зараз да іх пачалі прыходзіць дадому, забіраць, арыштоўваць, садзіць у турму. І я кожны дзень, калі знаходзілася ў Мінску з сваёй кватэры, я чакала, што за мной таксама прыйдуць, таму што я прайшла праз тры затрыманні, і чакала наступнага. Я быў у спісе тых, за кім мусіць прыйсці рана ці позна. І калі ты знаходзішся ў такой сітуацыі, і твой мозг працуе толькі на тое, каб перажыць сітуацыю з гэтай панічнай параноі, у якой ты вымушаны існаваць, і не застаецца ні часу, ні сілу на тое, каб проста спакойна падумаць і зразумець, што рабіць далей, гэта па-першае. Па-другое, ўсё ж такі, я як аўтарка, як драматурка, мне хочацца ўсё гэта асэнсаваць не проста
Так, а переробіць гэта ў мастацкі матэрыял, напісаць п'есу, а яшчэ лепш дзве п'есы. Хаця я думаю, на падставе тых падзей, якія былі апошнія некалькі месяцаў, можна напісаць шмат п'ес. Але знаходзячыся ў Мінску, гэта немагчыма зрабіць. Я прывезла з сабой некалькі чарнавікоў, але там было ўсяго некалькі старонак в Вордзе на ноўце і некалькі старонак, якія я змагла напісаць у турме, там рабіла некія паметачкі. Гэта, власна, ўсё, што напісалася за апошнія паўгады. І для мяне гэта просто крытычна мала. І я разумею, што дома я зараз не магу працаваць далей. І вось гэтая рэзідэнцыя... Мне ўжо сказалі, што... Не ведаю. Ці варта такое казаць, но мне сказалі, што я ўжо стала лепш выглядаць параўнанні з тымі днямі, як я сюды прыехала. Не ведаю, ці правда гэта, ці не. Але мовілаш о тым, що балаш, що попросту прийду до тебе до дому. Так. Але вім, що былаш кілька разів затрымана, але то ще не стало так, що прийшли до тебе до дому. Як бы ж могла... Так. Моё першае затрыманне было ещё ў верасні 2020 года. Мяне затрымалі на жаночую маршу. Гэта такі адзін з відаў пратэстаў, які паўстаў у Беларусі. Пратэсты паўсталі супраць сфальсіфікаваных выбараў. І мы ўсе выходзілі... просто каб вернуць сабе гэтае права голаса, вернуць сабе права быць грамадзянінам у сваёй краіне. Але пры гэтым так сталася, што першыя дні усіх гэтых падзей, усіх гэтых пратэстаў былі найбольшы ціск быў на мужчын, і ў некі момент жанчыны просто сталі выходзіць на асобныя маршы, у першую чаргу, каб самыя першыя выхады жаночыя было... Такое адчуванне, што няўжо нават і жанчын, і пажылых людзей, і дзяцей будуць усіх затрымліваць. І нават не верылася ў такое. І першыя маршы жаночыя яны выклікалі не той, што ступор, але некую затрымку ў развагах сілавікоў, таму што яны не зусім ведалі, што рабіць з такімі формамі пратэста. Выходзяць зусім мірныя жанчыны з кветкамі ў руках у белай вопратцы. І біць іх ўжо не занадта. Але потым яны прызвычайліся і пачалі ўжо біць і жанчын, і з кветкамі, і без кветак. І на адным з такіх жаночых маршаў я была затрыманая першы раз. Была ж убрана на б'яву? Ні, тады ўжо не. Тады... Я была ўжо не памятаю, чым. Але ўжо не ў белым, таму што тады ўжо пачалі затрымліваць на маршах, і было зразумела, што можна патрапіць у турму, і я пачала апранацца так, каб было зручна па-першае бегаць, па-другое потым знаходзіцца ў СІЗА. І так, гэта было першае затрыманне. Тады мяне судзілі, і далі штраф. Гэта не самы горшы варыянт. Так. Іля мусялаш заплаціць таго штрафу, мандату? Як дужа? 15 базовых. Зараз я перакладу. Гэта 400 беларускіх рублёў. Паделіць на 2. 400 паделіць на 2,5. Не, ну, можна паделіць на 3. Гэта будзе недзе 120 евро, приблізна. То не мало. Так. Правда? Так. Але я цягнула з яго аплатай максімальна, наколькі гэта мне дазваляла законадаўства. Хаця законадаўства ўжо амаль што не засталося, але ўсё равно я спрабавала цягнуць гэты тэрмін. Але ў выніку ўсё равно ўсё ж такі заплатіла гэты штраф. Таму што мою справу ўжо перадалі
да, судовых приставаў, і яны ўжо збіраліся там апісваць мою маёмасць. Так. І таму я вырашыла, што лепей заплаціць яго і ад мяне чапіліся. Гэта першае маё затрыманне. Другое затрыманне было ў снежні. І яно здарылася ўжо на... Просто гэта так цікава зараз назіраць за маімі затрыманнямі, таму што яны ў тым ліку і звязаныя з тым, як змяняліся формы пратэста. Да. Таму што спачатку мы ўсе хадзілі агульнымі маршамі, і жаночыя маршы, і агульныя маршы, змяшаныя па нядзелях. А пасля ў некі момант, калі гэтыя агульныя маршы сталі жорстка разганяць і нават не даваць магчымасці сабрацца, мы пачалі выходзіць на раённыя маршы. Кожны ў сваім раёне, дзе хто жыве, пачалі з'яўляцца супольнасці раённыя, дваравыя. І людзі сталі аб'ядноўвацца і выходзіць ўжо вось такімі сваімі раённымі супольнасцямі. І другі раз мяне затрымалі на раённым маршы. Чи в дзельніцы Мінска, там, дзе мешкаш, так? Так, так. Мінску мікрараён горада. Вось, і... Калі мяне затрымалі другі раз, то было зразумела, што ўжо штрафа ніякага не будзе, таму што ў нас як бы першы раз раней яшчэ маглі там даць штраф. Гэта лічыцца як бы больш слабое пакаранне. Калі ты трапляеш другі раз, ці трэці раз, ці наступныя разы, то табе даюць ужо імкнуцца даць максімальна магчымыя тэрміны, як злоснай рэцидывісткі, якая не выправілася і ўсё працягвае выходзіць і патрабаваць свае правы, а павінна сядзець дома і не выходзіць. І, другі раз мне надалі суткі, адміністратыўны арышт, 17 сутак, гэта цудоўнае падарожжа ў беларускую турму. Скажам так, гэта быў цікавы досвід, але паўтараць яго больш не хочацца. І, на жаль, наша беларуская пенітэнцыярная сістэма, яна зараз не ў самым лепшым стане, яна захавала вельмі шмат рысаў яшчэ савецкай сістэмы, там усе гэтыя... Усё зроблена так, каб прынізіць цябе максімальна, каб знішчыць тваю чалавечую годнасць і каб ты выйшла з гэтай турмы зламаная. І... Але мне яны, вось гэтыя людзі, якія імкнуцца нас зламаць, яны чамусьці содзяць палітычных разам. Палітычны з палітычнымі. І яны часам бывае, што змешваюць, але ў асноўным не змешваюць. І людзі пачынаюць знаёміцца ў камерах. Але тэж кабеты з мэншчызнамі? Не, асобна. Жаночыя і мужчынскія камеры асобна, так. Вось, але мы ў некі момант пачалі пад канец жартаваць, што давайце ведзіце нам пацаноў, а то нам тут сумна. Але... У камеры з аднаго боку ўсе гэтыя цілесныя, фізічныя, эмацыйныя прыцясненні, а з іншага боку вельмі прыемная кампанія людзей. І дзякуючы, напэўна, вось гэтым людзям, з якімі я сядзела разам, мне засталося вельмі моцных негатыўных успамінаў. Ну, яны, канешне, засталіся, але пры гэтым ёсць яшчэ нешта такое прыемнае, прыемная вось гэта вымушанае сужыхарства людзей самых розных. У нас былі і розных узростаў, розных сацыяльных статусаў, жанчыны, і мы пры гэтым неяк наладзілі нейкую сваю сістэму выжывання і ўзаемападтрымкі. І гэтую сістэму мы працягнулі, калі выйшлі на волю, мы падтрымліваем кантакты адна з адной. І з аднаго боку нас хацелі раз'яднаць, але пры гэтым нас і аб'ядноўвалі таксама. Так. А то дасведчэнне негатыўнае такіго вязення, дасведчылася якіс прымоцы яко кабета в тым вязенню, як то сё аб'явяло, як мовіш, што хацелі зламаць, чы хацам зламаць. На чым то палега, на якіс прымоцы псіхічнай, чы тэш фізічнай? Каці.
і фізичне, і психологічне. Ну, фізичне, ну, по-перше, мені пошанцувало, що нас не били. Менавіта у той період, коли я була затримана, це був такий період адліги, і до затриманих відносилися більш-менш добре. Ну, як добре, скажімо так, ліпше, чим до того, як мене затримали там у жнівні. Або зараз знову стали відноситися до затриманих горш. І був період, навіть відмінили передачі людям. І люди сиділи сутки увогулі без сродків гігієни, без нічого, без теплої вопротки. Тобто мені ще трохи пошанцувало. Але при цьому створалися умови для того, щоб покутувало тіло і покутувала душа. Для тіла, ну, по-перше, вельми ось гэта камеры створаны так, каб там увесь час адчуваўся дэфіцыт асабістай прасторы, дэфіцыт і інтымнай прасторы. І як высветлілася, для мяне гэта вельмі важна. І у нас у камеры ад пачатку, калі нас туды заселілі, ось асноўнай камеры, якую прывела большую частку свайго тэрміну, у нас было 19 чалавек. А як дужа была та камера? А камера была ось недзе як гэтае памяшканне. І што мяне ўразіла, я ўпершыню ўбачыла, там былі гэтыя нары, яны былі трохярусныя. І вось просто трохярусныя нары, і яны былі вось так вельмі шчыльна застаўленыя, і паміж імі было складана нават праходзіць, трэба было бокам праходзіць, і размінуцца было вельмі складана. І вось гэта тое, што нас прымушалі па сутнасці сідзець адна на адной на галавах. І было такое правіла, што днём нельга ляжаць на нарах, можна толькі сідзець. Але у нас былі вельмі вузкія лавачкі, і ўсе 19 чалавек на гэтай лавачкі не змяшчаліся. І трэба было увесь час парушаць правілы, якія створаныя для таго, каб немагчыма было іх выканаць. Ішчэ адно складанае выпрабаванне для мяне было тое, што нам не адключалі святло. То бок у нас у камеры заўжды гарэла адна лямпа, якая днём яна недастаткова яркая для таго, каб, напрыклад, пад ёй чытаць, там ўстаўляліся вочы, але ўночы яна занадта яркая для таго, каб пад ёй спаць. І, можа быць, гэта падаецца не такім чымсьці важным, але калі паспрабаваць правесці 17 сутак, 17 ночей без темры, гэта пачынае ціснуць псіхалагічна. Ачысці. Да. Ну і плюс все гэтыя санітарныя умовы, вось гэта, не ведаю, гэта класічная параша страшная, якую, але, ну, мы імкнуліся атрымаць нашы санітарныя умовы ў чысціні па магчымасці, але ўсё роўна ўсё вось гэта неабходнасць рабіць свае інтымныя працэдуры на віду у іншых людзей, гэта вымагае пэўнай ступені пабудовы даволі дзіўных адносінаў паміж гэтымі людзьмі. І вось гэты працэс вельмі хуткага збліжэння у камеры паміж людзьмі, ён вымагае гэтага, таму што вам трэба вось гэтымі людзьмі трэба правесці там нейкія суткі. Так. А як вышлаш, Кацю, чы мусялаш суч падпісаць, выходзанц з вінзеня? Какую бумагу не давалі цябе, чтобы падпісаць, ілі што? Не, жаднага зобов'язання, по просту вышлаш на вольнасць, так? Ну, мяне асудзілі. Ну, то бок быў суд, і мне была пастанова суда. Вось, і далі мне далі даведку, што я сідзела сапраўды, пацверджанне. То бок некая бачнасць, законнасць як бы зробленая, у мяне ёсць доказы таго, што гэта ўсё адбывалася са мной насамрэч. Вось. А дабіджаш, які ёсць павод твоєго сказання, які ёсць твоє
przestępstwo? Что ты сделала плохо? Почему? А, за что? За что? Да, меня осудили по двух артикулах. Mm-hmm. Первый артикул – это удел у несанкционированном массовом мероприемстве. Mm-hmm. А другой артикул – неповиновение законным потребованиям милиции. Mm-hmm. Это, на самом деле, я не оказывала никакого неповиновения, просто… По першому артикулі, по яким мене судили, можна дати максимально 15 суток. Mm-hmm. А злосним рецидивістам хочу дати поболі, і тому навішують mm-hmm. ще який-небудь так артикул так, mm-hmm. у нагрузку. І у мене це було ось це неповиновення. Mm. Так, а третій раз ще більш... Або для мене моє третє затримання було найбільш складаним психологічно, тому що мене затримали просто на вулиці і ні за що. Тобто, в той момент, коли мене затримали третій раз, я навіть ні в чому не удільничала, не проводила ніяких акцій, нічого. Я просто зустрілася з сябрами, і ми йшли уздовж ракі. Ось у мене коля дома тече рака, там є зелена зона. Ми просто коли йшли, до нас під'їхала машина, і вийшли люди і сказали, приїдемте з нами. І ось цей страх того, що почали затримувати просто так, ти йдеш кудись, ти нікого не чіпаєш, mm-hmm. і до тебе можуть просто під'їхати і сказати, приїдемте з нами. Це mm-hmm. у ліпшому випадку. І мені до знайомих приходили додому, забирали з дому, комусь там двері ламали. І ось це просто... Сам гэты факт, што я проста ішла, і за гэта, і невядома, калі наступны раз затрымаюць за што, за тое, што буду ехаць у тралейбусе, спыняць тралейбус усіх пасажыраў, забяруць на Крэстіна, і вось пасля таго, як мене адпусцілі тады трэці раз, у мене пачалася такая... Почалася ось гэта некая такая параноя про тое, што рано ці позна мене затрымаюць яшчэ раз, а потым яшчэ раз і яшчэ раз. Надоўга ці ten трэці раз затрымалі? Не, мене адпусцілі тады ж у той же вечар, просто склалі там протакол, рапорт і адпусцілі. Але справа ў тым, што у нас ніколі не адпускаюць просто так. І коли мене перший раз затримали, мене так само затримали і уночі відпустили, навіть без протоколу, по-моєму, тоді відпустили. Але після якби, мені прийшла повістка, що треба, що на мене заведена справа, і мені треба з'явитися у суд. І я чекала повістки після мого третього затримання, і вона поки що не прийшла. І це мене здивляє, чому вона не прийшла, але... При гэтым вельмі непакоя, таму што гэта выбіваецца з нормы. Ну не з нормы, а з тых сцэнарыяў, якія якбы звычайна адбываюцца, тобто тебе трымалі, засудзілі, там далі штраф ці суткі і конец. Да, а тут затрымалі і просто адпусцілі, далей няма ніякага развіцця, і гэта вельмі напружвае тым, што ты пачынаеш думаць, а чаму адпусцілі? Можа быць, за мной сочаць, можа быць, яны думаюць там, што я выведу на якіх-небудзь арганізатараў ці што-небудзь. Хаця з іншых боку мяне затрымалі не на акцыі, але мяне затрымалі трэці раз, а за ўсімі рецидывістамі больш строгі кантроль. І вось гэта пачынае забіваць галаву. Починають накручуватися думки про те, що а що буде далі, і все таке. І навіть коли я вже збиралася на резиденцію, перед тим днем, коли у мене вже був самоліт, це було у неділю, а в суботу я верталася додому доволі поздно, і я поворачиваю за вугла до своєго дому, а там стоїть міліцейська машина патрульна. І мені перша моя думка була, що це вже за мною. І було так кривдно, що один день залишився, я амаль з'їхала. Але це було не за мною, вони просто
У нас зараз вельмі шмат патрулек на районе, яны ўвесь час ездзяць, патрулююць нашы районы, але, скажем так, яны просто насупраць майго дома ёсць адміністрацыйны будынак, в які яны хадзілі па сваіх нейкіх патрэбах, і таму мне пашанцавала. Але калі я прыйшла дадому, я зачынілася, і мне было страшна ўключаць святло. Я зрабіла выгляд, што няма нікога дома, і просто дачакалася раніцы і злетела. Так. Ну, будзеш дужай в Польсце, на шчасце. Słuchając Ciebie, jak opowiadasz, to myślę, że to nie są takie zwykłe rezydencje, bo jednak zwykłe rezydencje to potrzebny jest po prostu czas do tego, żeby pisać spokojnie, prawda? Tak. A w Twoim przypadku myślę, że to jest też czas jakiejś terapii, jakiegoś odprężenia psychicznego, prawda? Tak, no i dla pisanie tak samo, to bok. Oczywiście. Тут, конечно, тут вельмі прыгожа, і я тут адпачуваю і неяк вяртаюся да нормы, але пры гэтым я пачынаю пісаць, працаваць далей, і мяне гэта радуе. Будзеш дужай, вашне мове, в Польсце, бо з Краснагруды поедзеш до Войновіц, чылі до Колегіум Европы Всходній, потым чака на цябе Тэатр Восьмага Дня в Познанню. Więc з таго ще теж бардзо цешэ, що з таго нашого програму резиденційнага робі ще така шерша перспектива побиту для людзі з Білорусі, що зараз навіть мислімо о якимось спільним, більшим програмі, який обійме кілька міст в Польщі. I że tego będzie po prostu więcej i dłużej, bo nie wygląda na to, żeby te potrzeby, o których ty mówiłaś, się skończyły szybko, czego byśmy sobie oczywiście życzyli, ale sytuacja jest dramatyczna i ciężka z tego, co mówisz. A jesteś związana z teatrem, jesteś dramaturzką. I jak te doświadczenia, o którym teraz powiedziałaś, Kasiu, tego od września, twoich protestów, aresztowań, tego, co się dzieje w Mińsku i w Białorusi, jak ty to odbierasz jako człowiek teatru, jako osoba, która myśli o tworzeniu dramatów, dramaturgii, czy to ma jakiś wpływ na twoją pracę twórczą, artystyczną? А отберу это что значит? Як я отберу? Что? Как ты принимаешь этот опыт? Ну, конечно, видовочных это не то слово, какое можно сказать. После своего первого затримания у чате одного драматургічнага фестывалю, я пажартавала, што будзе пра што напісаць п'есу. І зразумела, што я перасэнсоўваю гэты досвід і пераводжу яго на драматургічную мову. І звычайна, я калі пішу свае п'есы, я вельмі часта выкарыстоўваю дакументальны матэрыял, але працую з ім як з мастацкім тэкстам. І зараз паспрабую растлумачыць. Просто я вельмі шмат, перад тым, як пачаць пісаць свае п'есы, я вельмі шмат працавала з дакументальным мастацтвам, з дакументальным тэатрам. Мы рабілі спектаклі дакументальныя. І я вывучала гэтую тэму, і я валодаю методыкамі дакументальнага мастацтва, але ў некі момант я пачала гэтыя методыкі выкарыстоўваць для мастацкага тэкста. Тобак, я беру... Не, зараз паспрабую сфору. Карацей, я беру свой матэрыял, які звязаны з нейкай падзеі майго жыцця, альбо маіх сяброў, кладу аснову нейкую рэальную гісторыю, выкарыстоўваю некаторыя дакументальныя
інструменты працы з дакументальным тэкстам, але пры гэтым пераасэнсоўваю ўсё гэта як мастацкі тэкст, то бок гэта тэкст, створаны па законах дакументальнасці і на дакументальнай аснове, але пры гэтым ён выходзіць за межы, ён абрастае метафорамі і іншымі мастацкімі сродкамі, і атрымліваецца такі мікс. І вось усе гэтыя падзеі, якія адбываліся са мной, яны зараз прыгадваюцца ўжо нейкім не суцэльнай плыняй і суцэльнай лініяй, а нейкімі кропкамі, нейкімі момантамі. І зараз я проста збіраю гэтыя моманты і выбудоўваю нейкі такі расказ, і гэта пакуль што атрымліваецца расказ, на жаль, не самым лепшым фіналам, але спадзяюся, можа быць, усё яшчэ зменіцца. Але пакуль што гэта гісторыя як чалавек, які выйшаў перад сістэмай смелым і адкрытым, як гэтая сістэма пачынае закручваць яго, і праз паўгады ён становіцца чалавекам, які баіцца выйсці нават з дому, нават у краму. І вось гэты шлях трансфармацыі, якія вось моманты псіхалагічныя паўплывалі на гэта, што адбывалася, што як гэтая сістэма закручвала гэтыя гайкі, таму што гэта было не адразу, гэта было паступова некалькі месяцаў, але з кожным месяцам ўсё горш, і ў выніку чалавек не паспеў азірнуцца, а ён ужо перастаў быць чалавекам пратэста. Так. І як гэта адбываецца? Я спадзяюся, што гэты спосаб, што гэта п'еса, яна дапаможа, як мінімум, мне, можа быць, маім сябрам, знаёмым і людзям, якія я пабачыць, асэнсаваць, як такое адбываецца, і, можа быць, знайсці сродак, як гэтаму супрацьстаяць. Як не даць зламаць. Так. І то ёсць вашне драмат, над ктурым працуеш зараз, так? А аповідь трошка о тваім тэатры. В Мінску. І яка то є група, вірш, як діялася, бо вім, що то не є театр професіональний жаден, правда? Заводовий, правда? Як є твій театр? Мой театр, я називається Лабораторія соціального театру. І ми займаємося, ми повстали як театр, який займається соціальними проблемами и, по сути, ими и занимаемся. Починали как документальный театр, да, працевали с материалами речаисности. А после отошли уже от этого и, ну не то, что отошли, поширили свой арсенал и мастацкими текстами. Але в первую чергу все ж таки мы працуем с теми ситуациями, которые отбываются у нас в Беларуси. И самый первый наш спектакль, ён быў пра тэракт у мінскім метро ў 2011 годзе. І гэта таксама такая цяжкая гісторыя у памяці нашай краіны. Таму што гэта гісторыя, гэты момант, ён застаўся неадрэфлексаваным у грамадстве, таму што гэты тэракт, ну, акрамя таго, што гэта трагічная падзея, там загінула, па-моему, 14 чалавек, вельмі шмат было параненых, але пры гэтым гэта была яшчэ і палітычная падзея, таму што гэты тэракт адбыўся, калі ў краіне былі хваляванні палітычныя, і людзі былі незадаволеныя той сітуацыяй. Гэта было пасля выбору 2010 года, калі таксама былі пратэсты, але іх адразу задавілі. І было вельмі шмат версій пра тое, што гэты тэракт зладзілі спецслужбы. І
большасць мы калі рабілі спектакль ужо, гэта было гадоў праз 7 пасля праз 5-6 гадоў пасля тэракта. Да. Мы калі рабілі спектакль, мы рабілі апытанкі на вуліцы і пыталіся ў людзей, у тым ліку, як яны афіцыйная версія следства была пра тое, што гэта зрабілі нейкія два чалавекі, гэтых двух чалавек знайшлі, прадставілі людзям, паказалі, вось, мы іх знайшлі і расстралялі. У нашай Беларусі ўсё яшчэ існуе смяротнае пакаранне, але пры гэтым, калі мы рабілі гэтыя апытанкі на вуліцах, і мы задавалі ў тым ліку пытанне, ці верыце вы афіцыйнай версіі тэракту, і людзі альбо адмаўляліся адказваць на гэтае пытанне, альбо казалі, што не, мы не верым. І таму яшчэ гэтая тэма была табуяваная, на яе было вельмі складана размаўляць. І мы калі спрабавалі спачатку перад тым, як зрабіць спектакль, мы рабілі чытку матэрыяла, сабранага чытку п'есы, якая атрымалася. Ну, у нас была складанасць нават з тым, каб знайсці памяшканне, арендаваць для таго, каб правесці гэтую чытку, таму што людзі, калі чулі тэму спектакля, яны адмаўляліся. Ну, пасля мы ўсё ж такі знайшлі, пасля мы зрабілі спектакль, мы на яго збіралі грошы праз краудфандинг. Так. Гэта была асобная гісторыя, як сабраць грошы на спектакль. Але нам гэта атрымала, у нас гэта атрымалася. І з гэтага спектакля і пачынаецца наша творчая гісторыя нашага калектыва. А ўвогуле, як мы стварыліся. Я вучылася у ЕКЛАБі, гэта ЕКЛАБ, гэта Еўрапейскі каледж ліберальных мастацтваў у Беларусі, якраз там, дзе выкладала ў тым ліку і Вольга Шпарага. Так, так. Вось, але я вучылася не ў Вольгі, ну, дакладней, яна ў мяне выкладала, але мая спецыялізацыя была іншая, гэта было сучаснае мастацтва і тэатр. І там я пазнаёмілася з нашай рэжысёркай Валенцінай Мароз, і мы рабілі падчас выпуска, калі мы выпускаліся, мы рабілі свой дыпломны праект. Мы таксама рабілі дакументальны матэрыял для п'есы. Але ён быў ўжо звязаны з іншай тэмай, з тэмай дамашняга гвалту. Да, пасля мы з гэтага матэрыялу таксама зрабілі спектакль. Але вось на той момант мы выпускаліся, мы былі такія яшчэ студэнты. І ў гэты момант Валенціна, яна прыйшла да высновы, што як бы мы выпусцімся, што і ўсё, і на гэтым скончыцца, гэта не цікава, і давайце створым свой калектыў. А мы былі другім выпускам, быў яшчэ першы выпуск. Вось мы аб'яналіся з тымі з першага выпуска, хто хацеў працягу, і стварылі калектыў. Потым да нас далучаліся яшчэ наступныя выпускнікі, і ў нас вось так стварыўся свой касцяк. Такая асноўная трупа, якая зараз працягвае працаваць. І вось наступным нашым спектаклем мы якраз такі давялі ўжо да пастаноўкі той матэрыял, над якім мы працавалі, калі былі яшчэ студэнтамі. І, дарэчы, мы з гэтым спектаклем, ён называецца «Родныя людзі», мы былі ў Варшаве і ў Гданьску. Так. Да, супольшні гастролі. Тэматы такі, як та трагедія в метрі, чи «Przemoc domowa», «Gwałt rodzinny», які яшчэ тэматы społeczne, mocne braliście na warsztat w teatrze. Jakie jeszcze inne tematy w waszym teatrze były obecne oprócz tych dwóch, bo to ciekawe. Ja, wydaje mi się, że wasze laboratorium podejmuje no, trudne, kontrowersyjne takie tematy, często tabu. Tak. Nie tylko politycznie, ale też społecznie czy rodzinnie. Bardzo mi się to wydaje ciekawe. I za każdym razem musieliście robić crowdfunding? Nie.
уже мы робили один раз краудфандинг, а наступні рази може ставили спектакли своїми силами і продавали уже квитки на їх. Окей. І у нас була можливість ми, ну не то, що там сама окупаємость, это так складно сказать, ну да, ми могли орендувати помешкання, продавати квитки і розлічуватися за це. Ось ще у нас був спектакль, ми робили про різні форми дискримінації. Це було просто таки зрез того, що зараз відбувається у громадстві. Це самі різні види дискримінації. Ми їх просто зібрали на одну лінію. Просто там були дискримінації по узрості, поводлі пола, поводлі здоров'я, люди з особливостями, з інвалідністю, поводлі раси так само. І ось просто ось ця картинка, вона збиралася у цю таку мозаїку, але ця мозаїка, вона відповідала тому, що ось зараз, яким є зараз білоруське громадство, такий сліпок. Так. Так, після ми працювали над ще одною темою, і це так іронічно отрималося, але якраз перед тими подіями, які повстали у Білорусі, ми займалися темою, почали займатися темою ресоціалізації былих осуджених. У Білорусі це велика проблема, тому що люди, які виходять з тюрми, вони виходять дезорієнтованими, і у нас вельми високий процент рецидиву. І, на жаль, ось тюрма, вона справді вона не допомагає чоловіку виправитися чи щось чи таке, чи вернути, чи стати добрим громадянином. Вона його ламає, і чоловік виходить розгублений. І ми брали інтерв'ю у людей, які вийшли з тюрми, і вони розказували нам про те, як вони верталися до нормального життя, і ці вернулися на Боголі, і що зараз відбувається у житті. Ось як у Боголі відбувається цей процес, коли чоловік виходить з тюрми, і що, і куди він йде, куди йому йти, як йому шукати працю, на що йому жити. Тому що вельми часто буває так, що у чоловіка навіть нема грошей, щоб купити собі щось типу поїсти, немає де жити. І у нас був герой, який кілька місяців жив на вокзалі, перед тим, як змог зняти собі покой і змог заробити ніякі перші гроші. І тоді, коли я слухала, брала це інтерв'ю і розмовляла з цими людьми, вони, звісно, розказували не тільки про те, що з ними зараз відбувається, але й про саму тюрму, тому що це доволі велика травма для них. Вони пройшли через це не самые лепшие умов життя. И, конечно, для них это навіть щось більш трагічне і важне, чим то, що відбувається з ними, коли вони виходять з тюрми. І я тоді слухала ці історії і навіть не могла уявити, як воно насамреч, тому що воно виглядало настільки абсурдно нереальним. У гэта не верылася, што такое сапраўды адбываецца. Ну, сэнсі, ну як можна 21-е стагоддзе, быццам бы Еўропа, хоць якая-ніякая, але пры гэтым такія, не ведаю, не чалавечыя адносіны, чаму так, навошта, і калі я ўжо сама патрапіла ў гэтую турму, паглядзела сваімі ўласнымі вачыма, я прыгадвала тыя гісторыі, якія мне расказвалі, і бачила, ось як це все відбувається, тому я познавала ніякі моменти з їх життя. Ось то ж, вельми шмат було історії про, як це називається, по-моєму, називається колективна порука. Ну, коли кожний, всі відказують за кожного. І коли провинився нехто один, то накажуть усіх. Так. І тому це нібито сприяє усім, щоб кожен сочив за кожним, і щоб усі притримувалися правил, тому що коли хтось один не буде притримуватися, то його накажуть.
і цябе накажуць. І тому, калі ты бачыш, mm-hmm. што хтось там ляжыць на нарах днём, а на нарах mm-hmm. днём нельга ляжаць, то mm-hmm. ты разумееш, што вось калі зараз зойдуць, яго зловіць, то цябе таксама забяруць матрас, і ты будзеш уначы ляжаць на голых металічных брусках, і гэта вельмі, вельмі непрыемна. І ты ідзеш там і пачынаеш ўшчуваць гэтага чалавека. Не ляжы, mm-hmm. а то будзе дрэнна не толькі табе, а мне таксама. І вось гэтыя гісторыі было вельмі... Вось за такімі сітуацыямі было даволі цяжка назіраць у турме, калі узнікалі вось гэтыя канфлікты, менавіта за таго, што нас вымушалі адказваць за ўсіх. І... Odpowiedzialność zbiorowa się po polsku mówi, wiesz, na to. A to, co opowiadasz teraz, Kasiu, to jest materiał, na podstawie którego napisałaś dramat? Czy twój teatr wykonywał twoje dramaty, twoje sztuki? I tak. Nie. Mm-hmm. Same pierwsze prace, mm-hmm. про які я рассказывала, наши першыя спектаклі, мы працавалі з больш дасвечанымі драматургамі. Mm-hmm. Мы збіралі матэрыял, і яны ўжо афармлялі гэты драматычны тэкст. Пасля пачалі ўключацца самастойна, і пасля таго, як я пачала пісаць свае п'есы, я адчула, зразумела, як працаваць з драмай, вывучала гэтае пытанне, і мы пачалі па-першае ствараць тэксты, паводле якіх ставяцца спектаклі ў нас, дакументальныя, то бок працаваць з тымі матэрыяламі, якія мы збіраем. І па-другое, тыя п'есы, якія пішу я, мы рабілі чыткі гэтых п'ес, да. А публікуеш свае драматы? Гдзеш публікавалаш? Гралі яе інны тэатры тэш? Да, у нас вось якраз год назад выйшаў зборнік беларускай сучаснай жаночай драматургіі. І там вельмі цікава, блін, шкада, што не ўзяла з сабой. Таму што ў мяне быў адзін, яшчэ заставаўся адзін асобнік, я не выдумала. Ну, можа быць, я потым, таму што гэта вельмі цікавая з'ява, таму што зараз у Беларусі назіраецца нейкі такі росквіт менавіта жаночай драматургіі. З'явілася вельмі шмат аўтарак, якія пішуць менавіта драму. Таму што раней у нас драматычныя творы ў асноўным чамусьці, не ведаю чаму, так складвалася, што пісалі мужчыны, а тут раптам пачалі прыходзіць жанчыны, і даволі яркія, і цікавыя, і вось гэты зборнік вельмі цікавы. Беларусь, што вцале не ёсць выёнткім, веш, в тай кабецай драматургі. To dopiero jest bardzo młode teraz zjawisko, również w Polsce, wiesz, kobiety właśnie zaczynają pisać bardzo ciekawe dramaty. No nie to, jakoby chyta młode, nie wiedzą, może być prosto raptem zrozumieli, czemu i nie, czemu by nie spróbować napisać. Właśnie na kąt innych postanowek, jak raz poslezautra u Sankt-Peterburgu powinien być... показаны эскіз по маёй адной з маёй першай п'есе. Там праходзіць лабараторія, сям лабараторія, і яны рабілі конкурс п'ес, і п'еса прайшла гэты конкурс, і зараз яны там робяць эскізы спектакля. Я спадзяюся, што гэты эскіз будзе дапрацоўвацца, у выніку жыць сваім жыццём, таму што вось гэта мая самая першая п'еса, яна пакуль што самая мае самае вялікае сцэнічнае жыццё, яна прайшла вельмі шмат і чытак, і вось гэтая пастаноўка, і шмат гарадоў, і публікацыі. Świetnie, gratuluję. Ale też myślę o tym, skoro ona jest teraz czytana, czy będzie nagrodzona, i rozumiem, że wystawienie to jest rodzaj nagrody, prawda, za tą wyróżnioną twoją sztukę. To będzie w języku rosyjskim w Petersburgu, a
w Mińsku, wasz teatr, twoje sztuki, w jakim języku są pisane, grane, Kasiu? По-білоруську. Я пишу по-білоруську. І потім я перекладаю свої п'єси на русську мову і відправляю на російські фестивалі, тому що це більше шансів на те, щоб п'єса мала ніяке життя, тому що в Білорусі у нас є тільки один драматургічний фестиваль. І на його я так само досилаю свої п'єси вже по-білоруську. І в Білорусі мої п'єси читають і ставлять по-білоруську, а у Росії вже по-русски. І це так само вельми цікаво, що тексти вони трохи відрізняються по тональності, в залежності від мови. Я не ведаю, як це зв'язано і чому. Хоча переклади я роблю сама, але при цьому самі тексти відрізняються все одно. А театр, твій лабораторіум, гра теж тільки по білоруську? Ні. Граєте теж по російську, так? Да, Ale raz tak, czy w jednym przedstawieniu są mieszają się języki? Po różnemu. U nas jak raz taki spektakl pro dyskryminację różnej formy. My brali interwiu różnych ludzi i rozkazywali historię na tej mowie, na której nam heroj dawał interwiu. To, po-моему, jedyny nasz spektakl tam, gdzie zmieszane mowa. Tak, zwyczajnie, w zależności od materiału. Коли матеріал по-русски, то по-русски. Коли по-білоруску, то по-білоруску. Так, бо мислю о вашій публічності, що вона є на рівні і білоруськоязична, і російськоязична, певні, правда? Що це є ваш адресат. А твій язик родзіми, Кацю, ти вдома мовилаś по-білоруську одразу już od dzieciństwa? Ні. Хоча, ну, складано сказати, складано зараз визначити, тому що, ну, зрозуміло, мої городські свояки, вони розмовляли по-русски, і вдома вся моя сім'я розмовляла по-русски, і я розмовляла по-русски, але кожне літо мене здавали на 3 місяці у вёску до бабулі, а моя вёска, вона знаходиться якраз таки у тим місці, ну, ось коли створали... Ну, не то, что створали, а якби основу літературної білоруської мови легли гаворки з якраз таки з гэтага регіёна, адкуль моя вёска. Тому що в білоруській мові шмат розных гаворок, якби, але чамусьці так гістарично склалося, що коли формувалася ось гэта літературная беларуская мова, яна формувалася на основе ось гэтых гаворак, і я прыїжджала ў вёску і акуналася ў беларускую мову, беларускамоўнае асяроддзе, і я памятаю, што яшчэ мая іншая бабуля, которая гарадская, калі мяне з вёскі прывозілі ўжо там у садок ці ў школу, яна вельмі сварылася, таму што я за гэтыя 3 месяцы забывала рускія словы, пераходзіла на беларускую мову, і мне трэба было там некі час, каб зноку там перайсці на рускую мову і ўжо там у школе вучыцца па-руску. Вось. А потым ужо з дарослым в житті, у свідомому зрості, я вже перейшла цілком на білоруську мову. Я розмовляю у своїм звичайному житті по-білоруську і пишу тексти по-білоруську. Хоча ж твоє назвисько, о чим вспоминалися вчасніше і вже розмовлялися, вжмі теж з Польська трошки, чи катовська. Як то є з твоїми кореннями, повідь, родинними? Я ведаю, що колись і давно ще напевно, у 19 столітті мої предки по батьківській лінії переїхали у Мінськ. З Польщі. Да, з Польщі. Я, на жаль, не ведаю, откуль, і мені не залишилося тих, хто пам'ятає, і ніяких свідчень, на жаль, не залишилося. Я просто ведаю, що вони переїхали і залишилися у Мінську, обжилися, і ось увесь цей час там жили. А по лінії маці, ось ця вёска з Панімоння, адкуль яна родом. І вона потім приїхала у Мінськ і вийшла замуж за моєго батька. Але при цьому у нас
гэта даволі рэдкае прозвішча на Беларусі. І калі я раптам сустракаю там цёзку, то вялікай верагоднасць, што гэта нейкі дальні сваяк, калі там капнуць, то хутчэй за ўсё там нешта такое знойдзецца. І у Мінску у нас шмат сваякоў, і гэта таксама цікава спрабаваць сабраць гэтую гісторыю. Я спрабавала распытваць, там збіраць гісторыі, там калі яшчэ быў жывы мой дзед, я таксама ёсць гісторыі, які ён расказваў. Ну, ён у асноўным больш расказваў пра вайну і паваеннае жыццё, таму што ён застаў вайну, і для яго гэта было чымсьці важным для ўспаміну, але ён яшчэ расказваў трохі пра то, як яны жылі у паваенным Мінску. Ну, мысля, że to nie jest jedyny, ale też ważny powód, że czujesz się u nas tutaj w domu, w tym obszarze Wielkiego Księstwa Litewskiego i że możemy też do tych tradycji powracać. No chociaż najbardziej się cieszę z tego, co tworzycie i w teatrze, i co ty piszesz jako dramaturżka, bo brzmi to niezwykle ciekawie i myślę, że bardzo potrzebna jest wasza praca. Bym chciał bardzo, żebyśmy mogli gościć też tutaj cały twój teatr. Myślę, że przyjdzie taki czas, że wy zobaczymy nawzajem, że ty zobaczysz nasze kroniki sejneńskie, które też są na materiale. Ja już pospiela poglądać do zapis Doliny Isy. No widzisz. Ale więc kroniki jeszcze nie pospiela. Tak. A czyli że przyjdzie taki czas, że będziemy mogli całym zespołem się spotkać też z twoim teatrem tutaj i że przyjdzie taki czas, że będziemy może mogli też do Mińska pojechać. Da. I że ty możesz, będziesz, czy wasz teatr będzie, twój teatr będzie gospodarzem tego spotkania. Obyśmy takich czasów dożyli. Chciała się. Ja upewniony, że tutaj żyję i będziemy рады вас бачыць у Мінску, і я думаю, што ў нас знойдзецца шмат цікавых. Дарэчы, у нас была адна такая адна з тэм, з якой мы пачыналі таксама працаваць, але у выніку гэта адкалалася за сітуацыю ў краіне. Але мы пачыналі працаваць над такой тэмай, як палякі ў Мінску. Мы хацелі збіраць матэрыял пра людзей, якія прыехалі з Польшчы у Мінск. І тут жывуць, і як яны тут жывуць, як захоўваецца культура ў эміграцыі. Да. Але так і не зрабілі пакуль, што я спадзяюся, што зробім, таму што у нас нават былі дамоўленасці з інстытутам польскім у Мінску. І гэта было б цікава зрабіць, калі вам будзе цікава, альбо на нейкі іншыя тэмы, альбо проста так прыязджаеце. Напэўна, будзе цікавей. Myślę, to jest w ogóle bardzo ciekawe, wiesz, myślę, że kiedy słuchałem ciebie, to przypominałem sobie czasy, kiedy my żeśmy w Polsce walczyli z reżimem. Wiesz, w teatrze to był bardzo silny ruch też. Nazwaliśmy to teatrem alternatywnym, ale też był teatr polityczny, prawda? Teatr ósmego dnia był często nazwany teatrem politycznym. Czyli wtedy była taka droga do walki, że tworzyło się teatr polityczny, czyli bezpośrednio jakby atakujący czy zaangażowany politycznie. Ale to, co wy tworzycie jako laboratorium teatru społecznego, wydaje mi się teraz dużo bardziej nowoczesną formułą, że to już nie chodzi tylko o polityczne nastawienie, bo polityczne jest też społeczne, prawda? Że polityczne jest to, co powiedziałaś o więźniach, prawda? I praca z nimi, czy różne inne socjalne, społeczne problemy związane
z nietolerancją, tak jak na przykład temat pod różnymi względami, nawet nietolerancją wobec osób niepełnosprawnych, prawda, czy problemu kobiet, prawda, który urasta do bardzo ważnego wyzwania. Więc ta formuła wasza teatru społecznego, dokumentalnego, wydaje mi się bardzo nowoczesna, ciekawa i ważna też dla nas w Polsce dzisiaj. Więc jestem przekonany, że wasze spektakle i twoje dramaty będą tutaj u nas również rezonowały. Wiesz, mam nadzieję, że też będą mogły być kiedyś opublikowane. Збирали все публиковать. Есть такие театральные знавцы, может быть, ведаете, Москвин. Вот. Он периодично выдает сборники белорусской драматургии, и там у сборнику, який пакуль што не выйшаў, але я спадзяюся, што выйдзе, там павінна была быць адна з моіх п'ес у перакладзе на польскую мову. Так што все можа быць. І наконт того, что социально и политично, мы, конечно, называемся лабораторией социального театра, но зрозуміло, что у нас вельми шмат политики в наших спектаклях, але мы не можем называться политичным театром, потому что у нас, на жаль, довольно мощная цензура. И навод, каб провести некий спектакль, нам треба отримлювати на кожний спектакль гастрольное посвідчення, это дозвол. И коли мы будем называться политичным театром, нам никто этот дозвол не дасть. Вось. Але пры гэтым зразумела, што мы, акрамя нейкіх немагчыма аддзяліць востра сацыяльную тэматыку ад палітыкі, і мы не толькі паказваем спектаклі, мы яшчэ вакол нашых спектаклях спрабуем выбудаваць дыскусію. То бок мы звычайна пасля спектакляў робім абмеркаванне спектакля, мы робім нейкія сумесныя праекты, нават вось той жа праект наконт домашніх гвалту. Мы рабілі гэта сумесна з жаночым шэлтэрам у Мінску, арганізацыя, якая дапамагае жанчынам у такіх сітуацыях. І рабілі з імі пасля нейкія інфармацыйныя акцыі сумесныя. І тэатр гэта не толькі адзін спектакль, тэатр гэта спосаб размаўляць на гэтыя тэмы і спосаб актуалізаваць нейкія тэмы і выводзіць людзей на нейкія развагі, якія зараз важныя, і магчымасць людзям паразмаўляць на гэтыя тэмы і адрэфлексаваць іх. І за гэта я ў першую чаргу вельмі люблю наш тэатр, гэта менавіта за тое, што наша праца не заканчваецца пасля таго, як мы сыходзім са сцэны, яна працягваецца далей. Także nie żegnamy się na długo. Myślę, że będziemy mieli wiele okazji do tego, żeby współpracować i spotykać się jeszcze. A tymczasem bardzo ci za tę rozmowę, Kasiu, dziękuję. I dziękuję wam. Trzymam kciuki i za Białoruś, i za twoją pracę, i za twój teatr. Dziękuję. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Do zobaczenia.